Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры Зміцер Лукашук, і мы працягваем нашыя стрымы. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Міністэрства адукацыі апублікавала на сваім афіцыйным сайце праект, я цытую, прыкладных этычных правілаў педагагічных работнікаў, заклікаўшы ўсіх зацікаўленых і неабыякавых да іх абмеркавання, пры тым, што шараговыя настаўнікі і выкладчыкі з большым задавальненнем абмеркавалі б зусім іншыя пытанні і праблемы, якія існуюць у іх на працы і ў жыцці. Пра тое, ці дапаможа ці можна праектам гэтых прыкладных этычных правілаў нешта вырашыць у лепшы бок у нашай сістэме адукацыі, увогуле пра надзённыя пытанні сістэмы гэтай мы і пагаворым з маёй госцяй, настаўніцай, пісьменніцай Ганнай Севярынец. Добрый дзень, спадарня Ганна. Добрый дзень, спадар Зміцер. Я ведаю, што вы сарваліся сурока, можна сказаць, адразу нават не папіўшы кавы гарбаты, кінуліся так вот да нас у эфір. Скажыце, вот наколькі все ж таки складаная, давайте вот я просто подвяду, насколькі складаная маральна, псіхічна, псіхалагічна праца настаўніка ў сучаснай школе? Ну, мне падаецца, яна ў любой школе вельмі складаная. Мне цяжка параўноўваць прыкладам там з прафесіі лётчыка ці доктара. Ну, у кожнай прафесіі свае складанасці, але мне вельмі складана працаваць, нягледзячы на тое, што я лічу, што гэта маё пакліканне, што гэта тое, што я люблю. Гэта ўвесь час напружанне, это ўвесь час ты у такім стане, ты не можаш расслабіцца ніводнай хвіліны, таму што перад табой дзеці, і кожнае твоё слова, яно нешта значыць, і кожная твоя нейкая рэакцыя на сітуацыю. Сітуацыі ўвесь час розныя, непрадказальныя, яны мяняюцца. Ты можаш травмаваць дзіця, хаця там ты гэтага не хацеў, а дзеці, і асабліва падлеткі, это такая аўдыторыя, адно слова сказанае неяк нязручна і неяк не ў той час, яно можа вельмі моцна паўплываць. Я ведаю дзяцей, якім мамы ўвесь час сказалі, што ты самая прыгожая, ты самая для дзяўчынкі, гэта важна. Ну, каб на нас тут не напалі, для хлопчыка, напэўна, таксама. Але калі настаўнік там нешта бросіць, што ты сядзіш як лахудра? Ну, гэта ўсё, это перакрэсліваецца ўсё, што рабіла мама ўвесь час. Ну, то бок мы пільнуем моцна і сябе, і дзяцей, і гэта ў маральным сэнсе вельмі складана. Ну, вось вы сказалі пра тое, што вельмі важна кожнае слова, кожная эмоцыя ў працы з дзецьмі, і тут мы лагічна падыходзім да гэтага праекту, які апублікавала Міністэрства адукацыі. Распрацаванае там Міністэрствам адукацыі ці не, я ўжо не ведаю, але калі я вам скінуў пачытаць гэта, у вас была вельмі такая, ну, скажем так, абураная рэакцыя на это. Чаму? Ну, я скажу так, я яго некалькі разоў потым перачытвала, і рэакцыя мая была ўсё спакайней і спакайней. А чаму яна адразу была вельмі абураная? Таму што нейкі разумнік ці то не пралічыў, ці то не падумаў, ці то што. Але гэты кодэкс з'явіўся літаральна ў той самы час, калі мы перажывалі сітуацыю з заробкамі. Калі мы ўсе атрымалі меней, чым раней, калі мы ўсе апынуліся ў сітуацыі невядомасці, што будзе далей, мы і па сёння не ведаем, бо другія заробкі яшчэ не выплачваліся, другая серыя. І, канешне, у гэтай сітуацыі, калі ты проста ў адчуванні, што цябе зневажылі, і зневажылі ўвесь клас настаўнікаў у межах усёй краіны, і тут выходзіць этычны кодэкс, які напісаны ў такім, значыцца, стылі, дзе прапісаны нашы абавязкі, прычым абавязкі ў сферы маральнай, якую даволі цяжка рэгламентаваць насамрэч, і не прапісаны нашыя правы, не прапісаны абавязкі іншых удзельнікаў працэсу адукацыйнага. І больш за тое, у тую хвіліну, калі мы ўсе, ну, хто больш, хто менш, хто так, хто гэтак былі гатовыя выносіць сваё абурэнне на публіку, у гэтым кодексе некалькі разоў было напісана, што значыцца сетка інтэрнэт, сетка інтэрнэт, сетка інтэрнэт.
Таму, канешне, гэта была вельмі вострая рэакцыя. Зараз яна ў мяне спакайнейшая, я шмат думаю і таксама над палажэннямі кодэкса, таму што я па прыродзе сваёй чалавек вельмі паслухмяны, і мне падабаецца слухацца адэкватных законаў. Я, калі адэкватныя законы выконваю, я адчуваю сябе вельмі утульна, спакойна, беспраблемна. Я разумею, што я ў межах, і ад гэтага тым больш абурэння, калі мне прапануюць прыкладам слухацца дурных законаў. Ну, таму што слухацца дурнога мы не павінны. Вось, ну, то бок гэта такі дакумент, над якім, канешне, варта і разважаць, і размаўляць. Ну вось я просто адкрыў спецыяльна гэты праект і гляжу, напрыклад, пункт 1.8. Не допускать, я цитую на той мове, на якой написаны гэты документ. Мне, конечно, дзіўна, что Министерство адукацыі, ну, хотя б на 2 мовах не написала гэты ну, як это, не законопроект, ну, проект документа, проект кодекса, але ёсць ён толькі по-расійску, і таму цитую, каб не было никаких помылок. Не допускать обсуждения рабочих моментов и переходов на личности с указанием должностных полномочий, публичного предвзятого обсуждения учреждения образования, в том числе в сети интернет. Фактычна, калі я буду вам задаваць пытанне, вот як бы вы пракаментавалі ці той ці іншы выпадак, які здарыўся там у той ці іншай школе, гімназіі, ВНУ, то вы фактычна будете парушаць вось гэты пункт гэтых правілаў, калі яны будуць прыняты. Не, ну тут ёсць слово «предвзята», так? То бок, калі я буду прыкладам апісваць гэты факт, ці апісваць сваё стаўленне да гэтага факту, калі яно будзе ўзважаным, калі яно не будзе эмацыйным і калі яно не будзе скіравана супраць нейкіх асобаў, то бок не будзе предвзятым, то я, сыходзячы з гэтага дакументу, маю на гэта права. Калі б не было слова «предвзяты», то не мела б. Але з гэтым словам маю, то бок тут пытанне да маральных катэгорый унутры мяне пераходзіць на асобы, канешне, не варта. Абмяркоўваць нейкія канкрэтныя навучальныя установы без усебаковага нейкага вывучэння, это таксама не настаўніцкая задача, гэта задача журналістаў, а каментаваць не предвзята, здаецца, нам ніхто не забараніў. Добра, калі не браць да ўвагі вось тое, што не ў вельмі зручны момант з'явіўся гэты праект, вот як вы кажаце, то ці патрэбны ён і наколькі ён вот ўсё ж такі, калі патрэбны, то яму патрэбная карэктыроўка? Карэктыроўка ему, канешне, патрэбная. Ну, спачатку, ці патрэбны такі дакумент. Я скажу так, для людзей, у якіх ёсць маральны закон ува мне, у кантаўскім сэнсе, гэты дакумент не патрэбны, таму што чалавек мусіць быць маральным, не таму, што яму гэта прадпісана нейкай паперчынай, а таму, што ён маральны, таму што ён разумее маральныя каштоўнасці, разумее патрабаванні грамадства, ведае, як павінен ён паводзіць сабе як настаўнік. Ёсць этыка педагога, не пісаная, але зразумелая ўсім. І наўрад ці гэта рэкламендуецца паперкамі, больш за тое, тыя людзі, якія крычаць на дзяцей, якія крыўдзяць дзяцей, якія прыкладам наладжваюць булінг з нагоды неадпаведнасці дрэс-коду ці неадпаведнасці нейкім там параметрам, якія чамусьці лічацца правільнымі. На гэтых людзей гэтая паперка не падзейнічае, таму што гэта не пытанне паперак, гэта пытанне унутранай культуры, гэта пытанне унутранай свабоды і пытанне унутранага супакою. Чалавек крычыць і абражае іншых тады, калі ў ім унутры ненармальна. Ці з матрыцамі, ці з выхаваннем, ці яшчэ з нечым. І гэта не папраўляецца паперчынамі. А што тычыцца карэктыровак, то гэта такі дзіўны кодекс, канешне, ён настолькі агульны, што яго можна, ну, ёсць такая прымаўка, да, закон как дышла, куда павернёш, туда і выйшла. Вось гэты закон, ён менавіта такі, і калі потым да яго далучацца этычныя камісіі, калі будуць разбірацца
адбывацца розныя настаўніцкія нейкія прамашкі на гэтых этычных камісіях, гэта ўсё будзе тлумачыцца вельмі шырока і так, як будзе захочацца тлумачыць ці адміністрацыі, ці этычнай камісіі. Таму гэта вельмі небяспечна. Такая агульнасць у гэтым дакуменце і такая неадпаведнасць канкрэтным сітуацыям. Прыкладам, там напісана, мы там павінны размаўляць з дзецьмі, як-то там было сфармулявана, з павагай да іх асобаў. Ну, гэта вельмі агульна. Гэта вельмі агульна. Нехта лічыць, што павага да асобаў дзяцей – это патрабаванне дрэс-коду. І прыкладам на аснове гэтага ён будзе ўсіх дзяўчат, якія прыйшлі з валасамі, такімі несабранымі ў хвосцік альбо касічку, будуць іх там пры ўсім класе зневажаць за гэтыя валасы. Ну, таму, што яны праяўляюць непавагу, яны прыходзяць не ў дрэс-кодзе. Ну, это ўсё вельмі такое... Такая справа складаная ў сэнсе скарыстання. Скажите, вот, а вам не падаецца, ну, вот вы человек высокоинтеллигентный, я, может, так не вельми корректно спытаюся, тым не менш, вот вы ведаеце про там анекдот такі ёсць про пераставіць ложки там в одной такой цікавай установе. Вот вам не падаецца, что гэты документ, гэта такое вот перастаўленне ложкаў, вот ён можа дапамагчы што-нибудь змяніць? Ну, ён, канешне, нейкія інструменты ўключыць па рэгуляцыі ў сеці інтэрнэт. На то бок можна будзе сказаць, а ну-ка ідзі сюды, ты тут, значыцца, предвзята каментавала нешта. Ну і даказвай потым, што предвзята, не предвзята, экспертыза, а эта экспертыза не тая. Ну, то бок, канешне, яго можна карыстаць вельмі і вельмі балюча і несправедліва, а каб справедліва, то не ведаю, чаму ён можа дапамагчы. Я скарыстаюся вот вашими словами, зачаплюся дакладней за ваши словы, калі вы сказали про вот булінг і про тое, что люди, якія захочуць зладзіць такую вот справу, то іх нішто не спыніць, ні нейкія там кодексы, ні нейкія законы, ні ўсё астатняе. Скажите мне, вот як настаўнік, ўсё ж таки, я гляжу, напрыклад, з'явілася вот той же самы Владимир Мацкевич, чамусьці вот менавіта заклікаў да булінгу гэтых вось здраднікаў, тых, хто вырашыў стаць адзіным кандыдатам ці не адзіным, а ўвогуле паўдзельнічаць у выбарчай кампаніі. Я гляжу тэлеграм-канал Ганны Канапацкай, і там яе канкрэтна так вот булінг з нагоды усяго, пачынаючы ад яе фота, дзе яна вот дастаткова так вот, ну, скажем так, прыгожа знятая, заканчиваючы тым же самым удзелам у выборах. Я прыгадываю ваш допіс у Фейсбуку, дзе вы жартаўліва так написали про тое, что от чаму мае эфиры ніхто ніколі не назове там палітычна-эратычнымі. Ну, конечно, мне, конечно, крыўдна было, что вы мяне ніхтом обозвали, но тым не менш. Вот и адразу на вас накинуліся так, что вы на наступны дзень написали пост, что дарэмна я уляпалася ўвогуле ў гэтую тэму. Скажите, вот такі булінг, гэта што? Я маю на увазе, чаму людзі сабе гэта дазваляюць? У іх недастаткова выхаванасці, нейкае разуменне, таму што у них не было такого настаўніка, вот як, напрыклад, Ганна Константиновна Свярынец. Не, это не настаўнік. То есть это не выхаванасць, гэта, ну вот у нас грамадства такое, якое ёсць, ці ў чым прычына? Не, гэта просто чалавек. Чалавек такі ён ёсць. Праблема булінга, яна існуе ва ўсіх грамадствах, яна існавала ва ўсе часы. Разумееце, тут кожны ж булінг, ён же расце, мае розныя ногі і гэтак далей. І прыкладам дзеля таго, каб спыніць расізм калісьці, правільна выкарыстоўваліся метады, якія можна назваць як булінг. Калі мы хацім спыніць антисемітызм,
мы таксама выкарыстоўваем метады, якія ў некаторым сэнсе можна назваць як булінг. Ці прыкладам, калі чалавек будзе публічна адмаўляць Халакост на сёння, наўрад ці мы будзем думаць, ці не булім мы яго, калі мы катэгарычна выказваемся супраць. І шмат для каго сёння прыкладам феміністычны дыскурс, ці палітычны дыскурс, ці яшчэ нейкі дыскурс, ён з'яўляецца па раўнавазе такім самым важным, такім самым канцэптуальным, як расізм, антисемітызм ці прыкладам Халакост. Справа не ў гэтым, а справа ў тым, што булінг гэта блага ў любым выпадку. Але як гэта зрабіць, якімі кодэксамі гэта адрэгуляваць, ці будуць людзі слухаць гэтых кодэксаў. Тут проста ідзе гутарка пра тое, што мы ўсе павінны расці, мы ўсе павінны ўнутрана разумець, што булінг блага, што цкаванне блага, што ты крыўдзіш канкрэтна чалавека, што калі прыстойны чалавек дазваляе сабе нейкія спецыфічныя выказванні, то максімум, што можна зрабіць, гэта можна патлумачыць ці выказацца у сваім нейкім ключы, але не цкаваць. Но, напэўна, колькі існуе людзі, столькі будзе існаваць і булінг, як гэта не шкада. А ці можна з ім справіцца ў школе? У школе можна. А з ім і так можна справіцца. І адзін з такіх момантаў, першых я дзяцей сваіх вучу, і ў класах гэта заўсёды раблю, калі я заўважаю нейкія такія пачаткі булінгу. Заўсёды трэба стаць на бок таго, каго буляць. Можна не падзяляць ягоных выказванняў. Можна адразу абазначыцца, што я іх не падзяляю. Але стаць побач, сесть за адну парту, абняць, калі ты можаш сабе гэта дазволіць, як настаўнік маленькага, прыкладам, там, дзіцёнка. Зрабіць такую сітуацыю, каб гэты чалавек меў не магчымасць там выдзеліцца ці паказаць сабе, а меў магчымасць апынуцца сярод людзей, якія ставяцца да яго без варожасці. То бок паказаць булеру, таму, хто буляць, паказаць, што гэты чалавек не адзін. А ўжо потым з гэтым чалавекам разбірацца, калі прыкладам ідзе там гутарка пра нейкія канцэптуальныя ягоныя памылкі. Гэта заўсёды спрацоўвае, гэта заўсёды неяк зніжае градус булінгу, і гэта дае сілы выстаяць чалавеку і дае сілы сапраўды падумаць над сваімі паводзінамі, таму што ўсё ж такі мы публічныя людзі шмат кажам лухты. І карэктаваць сябе ўсё адно мы павінны, як мы, так і булеры. Таму, вось, гэта ўсё чалавечыя такія механізмы. А вот я працягну гэтую тэму, мне просто цікава, можа, яна не па тэме, і нас потым раскрытыкуюць за гэта, але тым не менш, вот вы хоць тады і напісалі такі пост, што дарэмна я убілася ў гэтую дыскусію ўвогуле, але гэта быў такі ваш ўсё адно такі маўклівы пратэст, што вы сёння прыйшлі да мяне ў такой адмыслова кароткай сукенцы. Не, гэта была якраз падтрымка. Я скажу так, што я разумею дзяўчат па гэтым пытанні, і я разумею, што сітуацыі вось такіх кампліментаў, такіх нейкіх выказванняў, наогул патрыархальнага грамадства з нейкімі адметнасцямі гэтага грамадства, для кагосьці гэта травматычны дыскурс. І у кожнага ж нас свае тараканы і дзяўчаты, на жаль, то бок кожная дзяўчына, жанчына вам можа расказаць вялікую колькасць такіх вельмі непрыемных сітуацый, які яны праходзілі ў жыцці. У мяне яны, канешне, былі звязаныя менавіта з такім праблемамі, што мы вымушаны цярпець ад мужчын у плане, таму што яны мужчыны, а мы жанчыны, і менавіта ў плане эратычна-сексуальным і гэтак далей. Проста нехта гэта пражывае, перажывае, спраўляецца, закрывае гештальты, а нехта не. То бок я дзяўчат разумею, это вострая тэма. Але калі я зразумела, што вас буляць, мне трэба было неяк стаць з вами побач, таму што нельга буліць людзей. То есть гэта было не таму, што вы, там, скажем,
ну, былі на маім баку у тым вот у той сітуацыі, таму што просто вот нельга буліць, нельга буліць, неважна каго, але напэўна мне б не знайшлося аргументаў патлумачыць вам, чаму прыкладам нельга так рабіць, бо я жыву ў патрыархальным грамадстве і даволі ў ім комфортна спачуваюся, я навучылася карыстацца нейкімі сітуацыямі, якія могуць узнікаць, так, я навучылася прыкладам не трапляць у сітуацыі, якія могуць мне быць траўматычнымі. Ну, я ж уже... Я сёння уступіла месца жанчыне адной, яна пачала буліць дзяўчыну побач са мной, маладую. Вот, быдла, сядзіць. Я встала, потому что дзяўчына в наушниках в телефоне, она не чула этого всего, этого буллингу. Я встала, кажу, сядайте, калі ласка. Она мне кажа, ну что вы сидите, вы сама во ўзросце. Дык вось я ва ўзросце, таму... Гэта з яе боку быў эйджизм, скажем так. Это быў страшны эйджизм. Ну, але я посмеялася, конечно, сказала, вы помыляетесь. Вось, ну, мы просто з вами по-іншаму ставімся шмат да якіх сітуацый. А людзі маладзейшыя ідуць наперад, яны бачаць небяспеку, яны бачаць, як можна змагацца з гэтымі небяспекамі, яны змагаюцца, ну, все. Но мы можам пастаяць побач. Давайте вернемся до сур'ёзных тэм. Вот, як вы і замаўлялі гэтую частку эфира, мы адпрацавалі такую, скажем так, по тонкім лёдзе прайшліся. Зараз да сур'ёзна. Скажите, вы кажаце вот про буллинг, мы кажам там сярод вучняў, про тое, што настаўніца нейкае там слово можа сказаць, неяк пакрыўдзіць эту тонкую душэўную арганізацыю маладога чалавека. Але настаўнік, наколькі вот ён абаронены ад булінга з боку вучняў, наколькі ён абаронены у тым сітуацыі, калі вот вучні, адзін вучань ці некалькі вучняў так сябе паводзяць, што настаўнік не можа з ім справіцца, не можа справіцца з сітуацыяй, а плюс, можа, там яго бацькі падтрымліваюць ва ўсім гэтага вучня, потому что як же ж так, он же ж у нас золатка і вообще анёл крылы хавае там под камізэлькай. І настаўнік не можа, не мае права ні ў кут паставіць, ні з класа выгнаць, нічога. І я ведаю прыклады, калі за год 3 класных кіраўніка сышлі з класа, таму што не змаглі справіцца з сітуацыяй. Я ведаю, калі прыязджалі праверкі з Міністэрства адукацыі, крайнім становішча дырэктар установы, яго звальнялі, нібыта ён не можа справіць. То есть, атрымліваецца, вот абарона-то ёсць? Нет, у нас няма. У нас абарона толькі ўнутры нас. Калі мы умеем, можам паставіць справу ў класе так, каб такіх сітуацый не было, альбо яны гасіліся ў самым пачатку. Суровая праўда ў тым, што не існуе такога настаўніка, які на 100% можа пры дапамозе ўнутраных рэзерваў такія сітуацыі спыняць, і сыход з класа гэта сапраўды адзіная такая кардынальная магчымасць, бо насамрэч, па-першае, гэтыя канфлікты звычайна вельмі заблытаныя, у іх ублытаныя бацькі, канешне. Больш за тое, у нас няма падставаў патрабаваць з дзяцей шмат, бо яны дзеці, яны не ўмеюць кантраляваць сабе, у іх пакуль яшчэ не спелая сістэма нервовая, і іх вельмі цяжка разблытаць звычайна ўсе гэтыя сітуацыі. І тут зноў жа, канешне, гутарка пра нейкі такі комплексны падыход не толькі ў канкрэтнай школе, не толькі ў канкрэтным класе, а ў грамадстве наогул мы ўсе павінны працаваць над сабой, каб гэта ўсё пакрысе мянялася да лепшага. Вот я узгадаў пра тое, што настаўнік не мае права там ні з класа выгнаць, ні ў кут паставіць. Вот нават на захадзе, які нам ставяць у прыклад, ёсць такая мера, як, ну, там нейкая такая адмысловая парта ў канцы класа, ну, там, парта ганьбы, назовем ее так. І яны маюць права, калі там вучань не слухаецца і не чуе, што яму кажуць, пасадзіць яго за эту парту. У нас і гэта... Не, чаму? Я сажаю за асобную парту. У мяне мой Ілья сидзіць перыядычна на такой парце, таму што ён такі рухавы, выкриквае, там бывае жартаваць, пачынае зрываць. Я адсажваю дзяцей. Я іх адсажваю, толькі у мяне не называецца парта ганьбы, яна наадварот парта цішыні. То бок так ён сидзіць вакол сябры,
яны яго там тузгаюць, дзёргаюць, а ён не можа не адрэагаваць. Это як бы не ганьба, это асаблівасці ягоныя. Таму я кажу, збяры, калі ласка, рэчы, каб цябе ніхто не перашкаджаў, сядь на туды, ён адсаджваецца, і все нормально. Мы можам унутры класа, я могу перасадзіць, але выганяць, канешне, я Добра, яго, вы перасаджваеце вот так вот унутры класа нейкага вучня, не свайго Ілью, а іншага вучня. Іншы вучань расказвае сваім бацькам, што вот мяне вот так вот перасадзілі ни за что на вот эту парту в самый кут, там некуды туды. Раз, другі, бацькі там, як же ж маё золатка, вот такое стаўленне. Ну нічога, я з імі размаўляю. Я размаўляю звычайна вельмі спакойна, вельмі добразычліва. Ну, трэба сказаць, што ў мяне канкрэтна па партах такіх праблем не было, праблемы, якія узнікаюць па адзнаках звычайна. Але мы шмат што можам. Мы шмат што можам, калі мы ўпэўненыя ў сябе, калі мы не крычым, калі мы нікога не ганьбім, не абражаем, калі мы настроены на канструктыўную гутарку. Бацькі, яны ж таксама людзі, як вам сказаць, паддатлівыя на настаўніцкі голас. Гэта як побач з немаўляткам. Каб немаўлятка заснула, што трэба зрабіць? Лёг побач і дыхаеш у тым тэмпе, каб ён заснуў. І ён пераключыцца на твоё дыханне. Гэта таксама трэба размаўляць і з дзецьмі, трэба размаўляць і з бацькамі. Ты бярэш нармальны, канструктыўны, спакойны тон. Тлумачыш тое, што адбылося, без абразаў, без гэтага жадання сказаць, што ваш дзіцёнак. Не, у вас вельмі жывы, вельмі цікаўны дзіцёнак, у яго вельмі жывы ум. Яму, канешне, сумнавата. Таму яго адсадзіла, таму што яму перашкаджаюць іншыя вучні. Ну што, вы думаеце, што які-небудзь з бацькоў будзе са мной спрачацца? Не, не будзе. Давайте да менш прыемнай тэмы яшчэ вернемся. Вы ўзгадалі пра заробкі. Так вось, я гляжу просто заробкі ў сістэме адукацыі у параўнанні. За лістапад 2019 года сярэдні заробак у сістэме адукацыі быў 832 рублі, а у студзені 2020 года 804 рублі. Такое вот... Ведаеце, што? Мне такое адчуванне, што это нейкія лічбы, но іх так тасуюць, там нешта пішуць, таму што літаральна, здаецца, у студзені пісалі, што сярэднія заробкі ў сістэме адукацыі былі 1000 з нечым. Тут яны раптам сталі 800, тут раптам 804. Я думаю, што гэтыя лічбы это невядома што. Я не ведаю, як іх каментаваць. Я толькі магу з гэтай нагоды расказаць адну байку з жыцця маёй мамы, таксама настаўніцы. Мая мама ў 90-е гады, калі ўсе настаўнікі вельмі цярпелі і заробкі не выплачваліся і месяцамі і гэтак далей, ну вы, напэўна, памятаеце гэтыя моманты. Моя мама атрымлівала свае заробкі заўсёды у свой час і капейка ў капейку. Чаму? Таму што калі ўсё гэта пачалося, яна падняла страшны вэрхал. Яна абараніла сваё права на заробак, яна напісала паўсюд, дзе трэба, ў пракуратуры, у суды, все, і яна атрымлівала. Адна ў школе? Так, адна ў школе, хадзіла ў рано, таму што на школу прыкладам там яшчэ не маглі выдаць, а маме маёй выдавалі. І вось зараз я прыкладам адбіла сваю зарплату. Мне пералічылі, знайшлі памылку, я шмат патраціла часу, я шмат гутарыла з усімі, з кім толькі можна. Я прапаноўвала сваім калегам, давайце разам, але, ну, калі не, то я буду толькі за свой заробак змагацца. І вот цікава, адна змагалася за свой заробак? Так. Все не захацелі, чаму? Ну, можа, яны таксама змагаюцца нейкімі сваімі шляхамі, ці, можа, это свае гутаркі у іх адбываюцца, я не ведаю, але я не магу заклікаць, правільна, да нейкіх такіх агульных там рэчаў, таму што гэта павінна быць рашэнне чалавека кожнага. І ўсё, то бок, я магу сказаць, што я выйшла з гэтай сітуацыі з канструктыўным досведам, у тым ліку з досведам размоваў з фінансістамі, з бухгалтарамі, з міністэрствам працы. Паўсюд мне вельмі канструктыўна адказвалі, тлумачылі, мне эта тэма ўжо крыху надаела сказаць па праўдзе, але
Што тычыцца мяне, то я сябе зараз адчуваю абароненай у сэнсе нашых сярэдніх заробкаў. А што яны там пішуць з тымі іхнымі лічбамі, это я не ведаю. Яны кожны раз розныя. Ну, але тым не менш, калі вот уводзілася прапанаваная Мінадукацыі, это новая сістэма налічэння балаў, размова ішла пра тое, што дзякуючы гэтай сістэме будуць больш атрымліваць настаўнікі. Нам прафсаюз пры гутарцы з прафсаюзам мне сказала, она сказала не мне, а сказала публічна нам усім. Бо у нас была яшчэ такая агульная гутарка. І яна сказала так: вы зразумееце, не стаяла задача повысить вам заробки. Не стаяла такой задачи. Это нехта так успрыняў. Я потым перачытала, у тым ліку і прэзідэнт, ён сказаў, каб не зменшылася не на рубль. Пра павелічэнне гутаркі не было. Але і змяншэння не на рубль не было. Дык па іхных словах нам і не зменшылі, нам проста не далі прэміі. Ага. Нам проста не далі прэміі, а не далі нам прэміі па той прычыне, як я зразумела, што гэты прэміяльны фонд з-за таго, што быў пераходны перыяд, не дайшоў да школ. Гэты прэміяльны фонд будзе зараз меншы, чым ён быў раней, будзе размяркоўвацца па іншых прынцыпах. Як там, што будзе далей, мы не ведаем. І таму я проста хочу сказаць, для чаго я расказвала маміна выпадак, трэба змагацца проста. Кожнаму за свой заробак, альбо калектыву за агульны заробак, альбо гораду цэламу за заробак горада. Трэба змагацца, трэба паказваць, што мы гатовыя адстойваць свае правы, і ўсё будзе добра. Я на заканчэнне яшчэ крыху ў бок адайду і пра тое, што вельмі шмат настаўнікаў заўсёды ва ўчастковых выбарчых камісіях. Вас ужо пачалі, ваших калег, ну не вас асабіста, а ваших калег там рыхтаваць да будучай адказнай працы? Разумееце, што іх ніхто не рыхтуе насамрэч. Ёсць это ўжо складзеныя калектывы, это ўжо складзеныя, яны ж не мяняюцца, у іх жа ротацыі няма. Туды яшчэ і папробуй патрапіць. Да не, і яны не сказаць, каб яны бы, ну, тых, каго я ведаю, не сказаць, каб яны былі вельмі шчаслівыя, туды ўваходзяць. Гэта як бы такі яшчэ адзін абавязак. Вось, ну, што тычыцца нас, дзякуй Богу, нас гэта мінула. У нас няма свайго будынку у нашай гімназіі, мы арендуем паверх школы, таму у нас просто няма выбарчага участку, і мы ніяк не тычымся гэтых працэсаў. Не пашчасціла вам. Ну, і там же ж нібыта нейкія там грошы налічаюць за права. Ну, да, яны невялікія. Это невялікія грошы. Маё любімае пытанне да вас. Усё ж такі сістэма адукацыі, вот, і тое, што вот зараз адбываецца, гэтыя рэформы, то гэты вот праект кодекса, то гэтая вот новая сістэма налічэння, яно прывядзе да паляпшэння, да выратавання? Не прывядзе. Бо выратаванне ж не там ляжыць. Да выратавання прывядзе рэформа ўсяго грамадства, бо школа гэта толькі адзін момант, кропля. У грамадстве немагчыма кроплю ў акеане зрабіць чыстай, а ўвесь акеан пры гэтым будзе брудным. І гэта ўсё вельмі доўга будзе адбывацца і вельмі марудна. Але калі мы ўсе зоймем нейкую актыўную пазіцыю, канструктыўную пазіцыю, не пазіцыю там гвалту, не пазіцыю цкавання, не пазіцыю булінгу, не пазіцыю крыкаў нейкіх, а пазіцыю канструктыўнай гутаркі на балючую для ўсіх нас тэму, то мы гэта зробім хутчэй. Дзякуй вялікі. Ганна Севярынец, займіце канструктыўную пазіцыю у тым ліку у сетцы інтэрнэт, як напісана ў праекце кодекса этычных паводзінаў. Можа быць і добрыя словы. Дзякуй вялікі. Ганна Севярынец, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. Поспехаў, шчасця і спакою вам.